Сынок, ты повинен допомогти мне. Што? Што гэта ўсё значыць? Жопсік, гэта быў мой тата! Ладно, камізэлька, прыйшоў час распавесці табе ўсю праўду, але дакладна не ў гэтым месцы. Пойдзем, камізэлька, знойдзем больш ціхае месца. Ты нешта ведаеш? Ты нешта ведаў увесь гэты час і не казаў мне? Дазволь мне ўсё растлумачыць, але не тут. Хадзем хутчэй. Я проста не магу паверыць, што ты нешта ведаў увесь гэты час. Камізэль... Гэта мой бацька Жопсік. Ты ўвесь гэты час ведаў нешта пра яго знікненне, але не казаў нічога. Я думаў, мы сябры. Гэта не месца на такія размовы. Паразмаўляем, як будзем дома. Камізэлька, прабач мяне. Я яшчэ даўно хацеў табе ўсё распавесці, але не ведаў, з чаго пачаць. Ты мне хлусіў увесь гэты час. Это ўсё не так проста. Тады спрабуй растлумачыць. Я слухаю. Некаторы час пазней. Шчыра кажучы, Жопсік, я цяпер яшчэ менш разумею, што адбываецца. Добра, давай тады лепей зоймемся ратаваннем твайго бацькі. У маёй хованцы ёсць інструкцыя, як адкрыць партал у маё вымярэнне. Мы можам выратаваць твайго бацьку. Чаму я павінен табе верыць? Можа, ты і зараз хлусіш? Хіба ў цябе ёсць іншы выбар? Ну, Жопсік, не дарма ў цябе такое імя. Мы на месцы. Трасца цябе бяры. Жопсік! Жопсік! Жопсік, што здарылася? Яны ўсё забралі. Ну, канешне. Выходзіць, ты мне і зараз хлусіш. І ніякай інструкцыі тут ніколі і не было, так? Камізэлька, павер мне, калі ласка. Я клянуся, яна сапраўды тут была, пакуль яе не скралі. Атрымоўваецца, існуе нехта, хто ведае пра тое, што ты не з гэтага вымярэння. І ведае пра існаванне інструкцыі. Вельмі дзіўна, бо перамясціўся я сюды сам. Нікога больш не было. Давай пашукаем, можа гэта нехта пакінуў пасля сябе нешта, што магло б дапамагчы знайсці яго. Жопсік, бяжым! Не губляем ні секунды. Гэта дакладна той адрас? Вуліца Апут 96. Гэта тут. О, мой клякс. Вітанки, бойчики, хлопчики. Запрашаємо у наше кафе «Ружовые принцески». Чим я можу допомогти? Добрий день. Мы нічого їсти не будем. У нас тільки одно питання. Ой, ну не соромітеся. До нас приходять шмат мужчин поїсти і погулять у Roblox Дресту імпресі. Нам сур'ёзна нічога не трэба. А ружового пірашку не хочете, бойчики? Слухай, а ці ты не бачила тут каго-небудзь падазронага сёння? Ой, ну не смяшыце мяне, хлопцы. Гэта кафе, а не чорны завулачак. У нашым кафе «Ружовыя прынцэскі» правіла нумар 1, што ўсе павінны тут сябе чуць, як прынцэсы. Усё зразумела, Жопсік. Ідзем адсюль. Ой, зялёны, а можаш яшчэ перадаць свайму брату, што я яго тут чакаю і заўтра? Якому брату? У мяне няма ні братоў, ні сясцёр, толькі Жопсік. Ой, ну якія вы смешныя. Ён выглядае дакладна, як ты, толькі ён не страшны. Здаецца, ён казаў, што пойдзе ў краму спадарыні Білёбель, каб купіць нейкія рэчы для свайго праекту. Ён такі загадкавы, оці-пуці.
Жопсі, хутчэй бяжым у краму спадарыні Белюбель. Я думаю, мы поспеем познайомиться з нашим гостем. Як думаєш, ми поспели? Зараз перевіримо. Так, з вас 205 влюбелів і 17 тінгелів. Так, вось, трымайце, рэшты не трэба. Гей, ты! Цябе мамуля не вучыла, што браць чужыя рэчы нельга?